Спампуйте, усталюйте і запусціце дадатак Беларусь ID. Этап першы. Праверка асобы выбаршчыка. Калі ў вас ужо ёсць лічбовы ID, адразу пераходзьце да галасавання, а калі няма, націсніце «Аформіць». На старонцы новы лічбовы ID усталюйце пін-код. Націсніце «Усталяваць», прыдумайце надзейны пін-код, а затым паўтарыце яго. Далей мы ствараем універсальны ключ для ўваходу ў дадатак. Націсніце кнопку «Стварыць». Пацвердзіце, што вы захавалі ключ у надзейным месцы і што нікому яго не пакажаце. І на самой справе захавайце ключ у надзейным месцы. Далее націсніце «Усталяваць». Пераходзім да праверкі. Для верыфікацыі мы карыстаемся паслугамі кампаніі Verif, якая выдаляе персанальныя дадзеныя адразу пасля праверкі, і самі мы іх таксама нідзе не захоўваем. Націсніце «Вперёд». Выбіраем краіну, то бок Беларусь. Далей нам спатрэбіцца зрабіць фота вашага пашпарту, а таксама фота вашага твару, каб пераканацца, што пашпарт сапраўды ваш. Жмём «Працягнуць» і «Атрымаць». Ваш лічбовы ID з'явіцца ў раздзеле «Дакументы». Этап другі – галасаванне. Пераходзім у раздзел «Галасаванні». Далей выбараў каардынацыйную раду. Выберыце адзін са спісаў і націсніце «Прагаласаваць». Дазвольце платформе доступ да вашага ідэнтыфікацыйнага нумару. Вядома, мы не перадаем яго напрамую, а толькі яго хэш, з якога нельга аднавіць сам нумар. Такім чынам галасаванне застаецца тайным. Націсніце «Дазволіць». Захавайце вось гэты код. З яго дапамогай вы ў любой момант зможаце праверыць свой голас. Лічбовы ID – гэта універсальны інструмент, які вы зможаце выкарыстоўваць для будучых выбарных мерапрыемстваў, а таксама для атрымання скідак і бясплатных паслуг у Новай Беларусі. Таму важна, вельмі важна захаваць ваш сакрэтны ключ. У выпадку, калі вы знаходзіцеся на тэрыторыі Беларусі, калі ласка, будьце адказны за сваю бяспеку. Калі вам спатрэбіцца ачысціць смартфон, скарыстайцеся відэаінструкцыяй нашай каманды.